Пра абавязковае выкананне правілаў, якія дапамогуць захаваць здароўе, а часам і жыццё, папярэджваюць яшчэ і медыкі, і выратавальнікі. Па-першае, спецыялісты раяць па магчымасці абмежаваць выхад на вуліцу дзяцей і састарэлых людзей. Выходзіць на мароз толькі ў шматслаёвай вопратцы, на твар і рукі наносіць спецыяльны тлусты крэм. А пры абмаражэннях не расціраць іх снегам, а звяртацца за медыцынскай дапамогай. У моцныя маразы неабходна адмовіцца ад металічных упрыгожванняў, асаблівай увагі пры такім мінусе патрабуе выкарыстанне печак і ацяпляльнага абсталявання. Необходимо помнить, что в сильные морозы не допускается перекал печи. Печи топить лучше несколько раз в течение дня. При этом завершать топку печи необходимо не менее чем за 2 часа до отхода ко сну. Не допускается использовать для розжига печей легковоспламеняющие жидкости. Не допускается высыпать угли ближе 10 метров от здания. При этом топить печь необходимо только под присмотром.